Добрый день, паважаныя калегі. Па-першае, я дзякую вас за запрашэнне вось на гэтае мерапрыемства навуковае. Ну і па-другое, я хочу сказаць, што ў мяне даклад ён прадстаўлены на рускай мове. Мне значна лягчэй размаўляць па-беларуску. Значна лягчэй. Таму я вам буду казаць па-беларуску. Што тычыцца самога паняцця крызіс. Звычайна пад гэтым словом, пад паняццем крызіс, з ім звязваюць такія негатыўныя канатацыі. Звычайна яго разглядаюць на матэрыяле там палітыкі, эканомікі, экалогіі альбо міжасабовых адносін і ўспрымаюць як дэстабілізацыю, парушэнне сувязяў, рассагласаванасць, абвастрэнне супярэчнасцей, ну і гэтак далей. То есть як праблемны перыяд. Таму з крызісам вельмі часта звязваюць заняпад. Але гэта такое павярхоўнае тлумачэнне, і якое можна ўжыць толькі да некаторых, скажем так, галін рэчаіснасці. У сваім агульным сэнсе крызіс, ён выводіцца з грэчаскага такого паняцця крызіс, гэта такі паваротны пункт. І разумеецца як пералом у тым ці іншым працэсе. Такім чынам, першапачаткова акцэнт рабіўся не на заняпад, но на змены. І што крызіс гэта элемент развіцця, то есть развіццё ў сваім, так сказать, ходзе, яно прадугледжвае такія пераломныя моманты. І гэтыя пераломныя моманты яны называюцца крызісамі. Але само паняцце крызіс яно прыйшло з медыцыны. Калі выходзіць яго першапачатковае значэнне, то крызіс гэта пералом у хваробе, які звычайна суправаджаюцца рэзкім зніжэннем раней павышанай тэмпературы цела і паляпшэннем стану хворага. Вот гэта такое, это азначэнне узята з медыцынскай энцыклапедыі. Вось. Такім чынам, стан крызісу з'яўляецца сведчаннем не заняпаду, але жыццёвай сілы. Як вобраз напісаў вядомы іспанскі філосаф 20-го стагоддзя Хосе Артега і Гассет, у стане крызіса чалавек здымае палаткі з мясцовасці, дзе ён знаходзіўся раней, і пачынае новую міграцыю да другой гістарычнай прасторы, да іншага спосаба існавання. Сучасная Беларусь яна характарызуецца трансфармацыяй, якая, па-першае, ахапіла ўсе стороны, усе бакі жыцця, і, па-другое, закранула фундамент. То есть наша грамадства, яно знаходіцца ў стане трансфармацыі. І найбольш яскрава гэтая трансфармацыя, яна праявілася ў зменах адносін да рэлігіі. На афіцыйным узроўні гэтае стаўленне, яно памянялася на супрацьлеглае. Як вы ведаеце, у Савецкім Союзе выходзілі з такіх марксістскіх схем, і згодна з Марксам, это вядома, што рэлігія – гэта опіум народа. Вось. А Ленін гэта, скажем так, вызначыў, скажем так, больш рэзка, што гэта род духоўнай сівухі. Вось. У адпаведнасці з гэтай установкай, скажем, будавалася і сістэма каштоўнасцяў у грамадстве. Трэба сказаць, што гэтая сістэма каштоўнасцяў, яна задавалася афіцыйнай ідэалогіяй. І, безумоўна, што мы у савецкі перыяд, мы рухаліся да камунізму, безумоўна, што цаніўся патрыятызм, там, скажем так, такая працоўная этыка, там патрыятызм, інтэрнацыяналізм і гэтак далей. А рэлігія, гэта было тое, што перашкаджала прагрэсіўнаму развіццю. Вось, і безумоўна, яна, скажем так, знаходзілася ў зоне антыкаштоўнасцяў. Лічылася, што рэлігійнымі могуць быць толькі такія старыя непісьменныя жанчыны. Скажем, што з іх узяць? Яны непісьменныя, яны старыя, яны рыхтуюцца да іншага жыцця і гэтак далей. Але вось тыя нормы маралі, тыя установкі, тыя ідэалы, якія абвяшчаліся ў рэлігіі,
яны разглядались як антыкаштоўнасці. Бо рэлігія, яна, скажем так, это ілюзорны род свядомасці, і яна перашкаджала прагрэсіўнаму развіццю грамадства. Больш таго, яна, скажем так, мірыла людзей з іх ненармальным станам. Яна мірыла людзей з іх ненармальным станам, і таму, скажем так, яна сапраўды мела антычалавечы характар, антыгуманны характар. То есть быў такі сапраўдны гуманізм, гэта, скажем, сацыялістычны альбо камуністычны гуманізм, а рэлігійны гуманізм, ён, скажем так, мог быць успрыняты толькі такім у адмоўным ключы. Ён мог быць успрыняты толькі ў адмоўным ключы. Але, як вы ведаеце, вось гэтая марксісцкая сістэма каштоўнасцяў, яна, скажем так, была поставлена, прынамсі, поставлена пад пытанне, бо распалася ўся ідэалогія, распаўся Савецкі Саюз, які на гэтай ідэалогіі будаваўся, і вось гэтая сістэма каштоўнасці, яна была поставлена пад пытанне. Вось і ўзнікла тады праблема, чым чалавеку кіравацца ў сваіх паводзінах. Чым? І, скажем так, вось такая светапоглядная дэзарыентацыя, скажем, настроі, такого спажывецкія настроі, канфармісцкія настроі, утылітарысцкія настроі. І апроч таго, у сувязі з такімі сацыяльнымі катаклізмамі, наогул мы можам сказаць, што ў 90-е гады сапраўды быў такі, не тое, што дэзарыентацыя, маральная дэзарыентацыя, светапоглядная дэзарыентацыя, але мы можам сказаць, што шмат у чым быў і такі заняпад, то есть не толькі дэзарыентацыя, але і заняпад. І трэба было знайсці альтэрнатыўную сістэму каштоўнасцяў. І гэта альтэрнатыўная сістэма каштоўнасцяў была убачана ў рэлігіі. Гэта, то есть на афіцыйным узроўні зараз рэлігія разглядаецца як аснова традыцыйнай маралі. Вось, то есть неотъемная частка нашей духовной традиции и основа традиционной морали. Хотел бы сказать, что вось и такая трактовка, яна мае, скажем так, проблематичный характер. Бо тут, як правило, под религией разумеется христианство. Вось, а христианство, тут трэба удакладняць, что мы кажам, калі называем христианство традиционной религией. Бо традыцыйная рэлігія – это та, якая укаранена у такім жыццёвым стылі людзей, якая перадаецца ад пакалення да пакалення і перадаецца на такім штодзённым узроўні. І часткай нашай нацыянальнай традыцыі, безумоўнай часткай нашай нацыянальнай традыцыі, побач з такім традыцыйным адзеннем, традыцыйнымі абрадамі, звычаямі, традыцыйнай ежай, гэта язычніцтва. То есть такие традыцыйныя вераванні. Што дыецца хрысціянствам, то гэта зусім іншая тыпалагічна іншая рэлігія. Гэта рэлігія адкрыцця. І яе чалавек прымае. Вось, гэта не перадаецца па традыцыі. Гэта вынік яго, скажем, асабістага рашэння. Это па-першае. Па-другое, каштоўнасці і нормы гэтай рэлігіі хрысціянскай, яны з пункту погляду, скажем так, такого штодзённага светапогляду, яны маюць парадаксальны характар. І мы можам проста, скажем, узгадаць нормы нагорнага казання. По-русски Нагорной проповеди. Вот. И я, скажем так, процитую, у сувязі з тым, што ў мяне на рускай мове, я процитую на рускай мове вось гэтую норму, але вы адразу, убачыце, што, скажем так, што з пункту погляду чалавека неверуючага гэтая норма, яна не проста, незразумелая, яна бессэнсоўная. Вось, гучыць так, это вядомая такая норма, вы слышали, что сказано око за око и зуб за зуб, а я говорю вам, не протився злому, но кто ударит тебя в правую щеку твою, обрати к нему и другую.
Вось, ну і там шмат яшчэ нормаў, якія ну там незразумела пра што ідзе размова. І гэтыя нормы, ось гэтыя каштоўнасці, яны маюць сэнс толькі для веруючых, толькі ў прасторы веры. Калі гэтай веры няма, значыцца, то ну, незразумела, пра што ідзе размова і навошта гэта такое. Трэба сказаць, што ў сучаснай Беларусі праведзены шэраг даследавання рэлігійнасці насельніцтва. Усе яны паказваюць адно і тое ж, што вельмі шмат людзей, вельмі вялікі працэнт заяўляе аб сваёй прыналежнасці да той ці іншай рэлігійнай арганізацыі. Ну, асноўны да праваслаўнай царквы. Але ў большасці выпадкаў гэта ніяк не праяўляецца ў іх штодзённых паводзінах. Вось аб гэтым сведчаць і даследаванні каштоўнасцей беларусаў, якія былі праведзены у 2001 і у 2000 і 2018 годзе. І на першым месцы якая каштоўнасць стаіць, якая базавая каштоўнасць? Гэта сям'я. Гэта сям'я. Вось, значыць, на першае месца па выніках даследавання 2018 года яе паставілі, яе вельмі важнай назвалі 89% рэспандэнтаў і хутчэй важнай 9,3%. Вось, і праблема складаецца ў тым, як інтэрпрэтаваць гэтыя дадзеныя. Вось, наш погляд, гэтыя адказы, яны маюць характар дэкларацыі. Вось. Ну, і, скажем, на гэта ўказвае і вельмі высокі ўзровень разводаў. Вельмі высокі ўзровень разводаў. Вось, то есть больш як 50% шлюбаў у нас распадаецца. Вось. І калі людзі пры апытанні казалі, што для іх, скажем так, вельмі важнай з'яўляецца сям'я, вось, то гэта ідзе размова нават не аб іх намерах паводзіць сябе тым ці іншым чынам, колькі аб іх уяўленнях, прадстаўленнях, якія каштоўнасці павінны лічыцца важнымі. Вось, значыцца, і згодна з тым жа апытаннем на 5-м месцы па каштоўнасцях паставілі рэлігію. То есть на першым сям'я, на 5-м гэта рэлігія. Вельмі важна яе назвалі 20,5% апытаных, хутчэй важнай 34,2%. Вот, то есть, вот глядзіце, калі мы кажам пра сям'ю, то там так больш такая дакладная карціна. 89% гэта важнае, хутчэй важнае 9,3%, а тут наадварот. Вельмі важнае 25, хутчэй важнае 34. То есть тут ужо ідзе нейкая такая неакрэсленасць і нейкая, скажем так, размытасць у адказах. І ў дадзеным выпадку таксама ідзе размова пра дэкларацыі, бо, скажем, хаця б тое, што вялікі працэнт разводаў. Як вы ведаеце, у хрысціянстве разводы яны асуджаюцца як у праваслаўнай царкве, так і ў каталіцкай царкве. Но і, скажем, аб дэкларатыўным характары рэлігійнасці і прыняцці такіх хрысціянскіх каштоўнасцей сведчаць і іншыя опросы. То есть, калі то есть, гэтыя опросы, вось, калі кажуць, што вялікі працэнт рэспандэнтаў, скажем, кажа пра сваю приверженность до той ці іншай рэлігіі, то это ідзе размова аб такой культурнай ідэнтыфікацыі, што людзі лічаць, што хрысціянства это, праваслаўе, рэлігія ўсходніх славян, таму калі я беларус, значыцца я праваслаўны, павінен быць праваслаўным. Вось, а калі праводзіліся іншыя даследаванні, якія задавалі пытанне не аб, скажем так, самаідэнтыфікацыі, а аб паводзінах, то есть пыталіся ў чалавека, калі апошні раз вы былі ў храме, колькі разоў у год вы наведваеце храм, ці чытаеце вы Біблію, як часта, ці ведаеце вы яе змест, ці ведаеце вы асноўныя запаведзі хрысціянскія, ці выконваеце ў сваім жыцці.
то там процент, скажем, тых людзей, якія можна назваць хрысціянамі, ён вельмі невысокі. І прыкладна на ўзроўні 3%. Тым не менш, калі людзі кажуць пра сваю прыхільнасць да хрысціянскай каштоўнасці, гэта такі нейкі патэнцыял, нейкі задзел, на падставе якога рэлігійныя арганізацыі могуць будаваць сваю дзейнасць. Трэба сказаць, што ва ўмовах, скажем, савецкага грамадства, ва ўмовах атэістычных рэпрэсій, святарам было забаронена займацца катэхізацыяй, яны маглі займацца толькі такой, чыста культавай дзейнасцю, і таму у большасці людзей у іх проста не сфарміравалася ўяўленне аб тым, што такое хрысціянства. І вельмі часта яно, такое, вобраз хрысціянства зводіцца да чаго? Што гэта трэба пахрысціцца. Вось, трэба, скажем, калі памерлі бацькі, там блізкія людзі, трэба там, запрасіць святара, каб адпеў. Вось, трэба святкаваць Пасху, і гэтак далей. А вось такое аб унутраным перамяненні чалавека, і менавіта на падставе вось гэтага працэса, на падставе змены чалавека, унутранай змены чалавека, калі ён верыць, скажем, калі ён верыць, менавіта на гэтай падставе могуць быць прыняты тыя ці іншыя каштоўнасці, перш за ўсё хрысціянскія каштоўнасці. То есть, зноў жа паўтараю, што калі няма веры, то хрысціянскія каштоўнасці яны проста прыняты быць не могуць. Вось, такім чынам, мы выходзім з таго, што працэс прыняцця рэлігійных каштоўнасцей у сучаснай Беларусі гэта частка працэсу трансфармацыі. То есть вось такога пералому у грамадстве, тое, што мы называем крызісам. І зараз, перш за ўсё стаіць задача перад рэлігійнымі арганізацыямі растлумачыць свой каштоўнасны свет, свае каштоўнасці. Вось. І на падставе гэтага, скажем так, адбудзецца такое вызначэнне саміх людзей. І не толькі на падставе таго, што хрысціянства прымае, а, напрыклад, што яно не прымае. Напрыклад, хрысціянства не прымае разводы. Як чалавек гэта прыме? Альбо там хрысціянства яно асуджае смяротнае пакаранне. Як чалавек гэта прыме? І такім чынам у людзей будзе, скажем, у рэлігійных арганізацый, у іх будзе магчымасць самавызначэння, а у людзей будзе магчымасць сваёй такой цэннаснай, каштоўнаснай арыентацыі. Всё, я скончыў. Дзякую.